Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. О, вы ўжо тут, цудоўна. А я от крыху затрымаўся, агарод даглядаў. А цяпер во, з поўным кошыкам падарункаў да вас завітаў. Усім салют! Ой, прывітанне, дзядуля Дабрадзей! І я вас рады вітаць, мае маленькія сябры. Дзядулечка, вы нешта пра падарункі казалі. Нам не церпіцца іх хутчэй убачыць. О, як вочкі ў вас загарэліся. Глядзіце. Ой, вы што, жартуеце? Звычайная бульба! Звычайная, але не зусім. Вось вы ведаеце што-небудзь пра бульбу? Ну, бульбу вараць, Так. Бульбу жараць? смажаць, тушаць, сушаць. Правільна, яе на Беларусі вельмі любяць, а нас, беларусаў, называюць бульбашамі. Янка бульбашка. А Цёма бульбашык. Як смешна гучыць. Бачу, настрой у вас палепшыўся, ці тое яшчэ будзе. Ах, якія апетытныя дранікі мы зараз з гэтай бульбы прыгатуем са смятанкай. Муа, смаката! У, не, вось каб вы нам цэлы кошык чыпсаў прыгатавалі, вось гэта было б смаката. Ага, пальчыкі абліжаш. Жыхары Паўднёвай Амерыкі з вамі б не пагадзіліся б. А пры чым тут Амерыка? А пры тым, што бульба родам з Перу. Ёсць такая краіна ось на поўдні Амерыкі. І жыхары Перу раней ладзілі свята ў гонар бульбы і нават з ёй размаўлялі. З гароднінай размаўлялі. Ой, дзівакі. І што яны ёй гаварылі? Ага. Прывітанне, спадарыня Бульбачка. Хутчэй вырастай. Так, менавіта так. І яна заўсёды адказвала добрым ураджаем. Цікава. А, мы сяброўкі рассыпушачкі, мы вясёлыя таўстушачкі, усе ў полі нарадзіліся, пагасціць да вас з'явіліся. Buenos noches, amigos. Прывітанне, сябры. Ой, бульбінкі размаўляюць. Дзівосы ды і толькі. Нашы продкі далёка нарадзіліся, а хочаце даведацца, як у Беларусь трапілі? Канешне, хочам. Было гэта ў даўнія часы, больш за 500 гадоў таму. Бульба прыбыла ў Еўропу на караблі знакамітага падарожніка Хрыстафора Калумба. Толькі спачатку людзі не ведалі, што з ёй рабіць, і пачалі садзіць на клумбах. Як кветкі, Ну і справы. так і было. Маленькія фіялетавыя кветкі вельмі падабаліся ўсім. З іх рабілі букецікі і ўпрыгожвалі адзенні і прычоскі. Ой, Янка, уяўляю цябе з такой прычоскай. Смех ды і толькі. А цяпер уявіце глобус, аплецены бульбянымі кветкамі. Ух ты! А. Увесь зямны шар ператварыўся ў вялікае бульбяное поле. Так, бо зараз бульбу вырошчваюць амаль па ўсім свеце, нават на паўночным полюсе. Нішто сабе, ніколі б не падумала. Ага, а каб вы ведалі, колькі помнікаў стварылі ў свеце яе вялікасці бульбе, о, Колькі? о, не пералічыць. Здорово! Оказывается, якая бульбачка знакамітая. Яе ўсе шануюць і любяць. Ага, вось вы і папаліся. Хто нядаўна казаў, што не любіць бульбу? Ну што вы, дзядуля Дабрадзей, яшчэ як любім. Чуеце, як у нас жывоцікі бурчаць? Як? Мы б зараз што-небудзь смачненькае з бульбачкі пакаштавалі. А хто любіць з бульбы бабку, дранікі? Я люблю. І я таксама. О, тады за справу. А каб да смачнай вячэры яшчэ і мульчык. Абавязкова будзе. Куфэрак чароўны, калі ласка, пакажы нам цікавую казку. Ну што, Як вам наш бульбяны пір? Ой, мы так наеліся, што нават і цукерак не хочацца. О! Дзякуй, дзядуля Дабрадзей. Ой, як вы загаварылі. Ну што ж, а цяпер хуценька чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі. А пасля, дзетачкі, мае любыя кветачкі, вочкі закрываюцца, сны, казкі пачынаюцца. Добрай ночы, сябры. Смачных, ой, цікавых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.